Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 17. Праз тыдзень Доріан Грэй сядзеў у аранжарэі сваёй сядзібы Селбі Роял, размаўляючы з прыгожанькай герцагіняй Монмут, якая гасцявала ў яго разам з мужам. Надышоў час для гарбаты. За сталом гаспадарыла герцагіня. Лорд Генры назіраў за імі, адкінуўшыся на спінку абцягнутага шоўкам плеценага крэсла. А на канапе сядзела лэдзі Нарбара, робячы выгляд, што слухае герцага, які апісваў ёй бразільскага жука, якога ён нядаўна здабыў для сваёй калекцыі. «Пра што гэта вы гутарыце?» – спытаў лорд Генры, падышоўшы да стала. «Спадзяюся, Доріан расказаў вам, Глэдзіс, пра мой праект усё перайменаваць. Але я зусім не жадаю змяняць імя», – запярэчыла герцагіня. «Я цалкам задаволена сваім, і, напэўна, містер Грэй таксама». «Мілая Глэдзіс, я ні за што на свеце не стаў бы мяняць такія імёны, як вашыя і Доріана. Я маю на ўвазе кветкі. Учора я зрэзаў архідэю, спакуслівую, як 7 смяротных грахоў, і пацікавіўся ў садоўніка, як гэтая архідэя называецца. Ён адказаў «рабінзаніяна», ці нешта гэтак жа немілагучнае. Напраўду, мы развучыліся даваць рэчам прыгожыя назвы. Я ніколі не прыдзіраюся да ўчынкаў, я патрабавальны толькі да слоў. Чалавека, які называе рыдлёўку рыдлёўкай, варта было б прымусіць працаваць ёю, толькі для гэтага ён і прыдатны. «Ну а якое новае імя можна было б даць вам, Гары?» – спытала герцагіня. «Князь парадоксаў», – адказаў за свайго сябра Доріан. «Вельмі трапна», – усклікнула герцагіня. «Не хачу нават чуць пра такое імя», – са смехам запратэставаў лорд Генры. «Не, я адмаўляюся ад гэтага тытула». «Каралеўскія асобы не павінны выракацца сваіх тытулаў», – прамовіла герцагіня. «Значыцца, вы жадаеце, каб я апраўдаў гэты тытул?» «Вядома ж. Але я не кажу парадоксаў, я прадказваю будучыя ісціны. А я аддаю перавагу сённяшнім памылкам». «Вы мяне абяззбройваеце, Глэдзіс», – выклікнуў лорд Генры. «Я адбіраю у вас шчыт, але пакідаю дзіду». «Я ніколі не змагаюся супраць красы», – сказаў ён з галантным паклонам. «Гэта памылка, Гары, паверце мне, вы шануеце прыгоства занадта высока». «Глэдзіс, як вы можаце такое казаць? Хаця, зразумела, я лічу, што лепш быць вызорным, чым дабрадзейным. Але з іншага боку, я першы гатовы пагадзіцца, што ўжо лепей быць дабрадзейным, чым выродлівым». «Атрымліваецца, што непрыгожасць – гэта адзін з 7 смяротных грахоў», – усклікнула герцагіня. «Але ж вы толькі што параўноўвалі з імі архідэі». «Не, Глэдзіс, выродлівасць – гэта адна з 7 смяротных дабрадзейнасцяў. Не варта прымяншаць іх істотнасць. Піва, Біблія і 7 смяротных дабрадзейнасцяў зрабілі нашую Англію такой, якая яна ёсць. Значыць, вы не любіце нашую краіну? Я жыву ў ёй. Каб у вас было больш падстаў яе ганіць? А вы хацелі б, каб я пагадзіўся з меркаваннем Еўропы аб ёй? Што ж там пра нас гавораць? Што Тарцюф эміграваў у Англію і адкрыў тут краму.
Вы самі прыдумалі гэты досціп, Гары? Так, і я дару яго вам. І што мне з ім рабіць? Ён вельмі падобны да праўды. Вам няма чаго баяцца. Нашыя суайчыннікі ніколі не пазнаюць сябе ў партрэтах, таму што яны людзі разважлівыя. Хутчэй хітрыя. Калі яны зводзяць баланс, глупства пакрываецца багаццем, а завада – крывадушнасцю. Усё ж у мінулым мы вяршылі вялікія справы. Вялікія справы былі нам навязаны, Глэдзіс. Але мы з гонарам неслі іх цяжар. Не далей, чым да фондавай біржы. Герцагіня пакруціла галавой. Я веру ў веліч нашай нацыі. Яно заключаецца толькі ў прадпрымальнасці і напорыстасці. У ім залог развіцця. Мне мілей заняпад. А як жа мастацтва? Спытала Глэдзіс. Яно хвароба. А каханне? Ілюзія. Рэлігія. Модны падмяняльнік веры. Вы скептык. Не, бо скептыцызм – пачатак веры. Дык хто ж вы ў такім выпадку? Акрэсліць – значыць абмежаваць. Ну дайце мне хоць нітачку. Ніткі абрываюцца, і вы рызыкуеце заблудзіць у лабірынце. Вы мяне канчаткова загналі ў кут. Давайте пагаворым пра што-небудзь іншае. Вось цудоўная тэма. Гаспадар дома. Шмат гадоў таму яго ахрысцілі чароўны прынц. Эх, не нагадвайце мне пра гэта, выклікнуў Дорыан Грэй. Гаспадар сёння нязносны, сказала герцагіня. Ён, здаецца, мяркуе, што Монмут ажаніўся са мной выключна з-за навуковай цікавасці, бачачы ўва мне цудоўны экзэмпляр сучаснай матыліцы. Але ён, спадзяюся, не пратне вас шпількай, герцагіня, са смехам сказаў Дорыан. Досыць таго, што мяне працінае шпількамі мая пакаёўка, калі злуецца. І завошта ж яна на вас злуецца, герцагіня? З-за дробязяў, містер Грэй, запэўніваю вас. Звычайна за тое, што я прыходжу без 10:09 і заяўляю ёй, што яна павінна мяне апрануць да 8:30. Вельмі несправядліва з яе боку. Вам трэба было б звольніць яе. Не магу, містер Грэй. Яна прыдумвае для мяне фасоны капялюшыкаў. Памятаеце той, у якім я была ў лэдзі Хілстон? Дык вось, яна гэты капялюшык зрабіла з нічога. Усе добрыя капелюшы ствараюцца з нічога. Як і ўсе добрыя рэпутацыі, Глэдзіс, уставіў лорд Генры. А калі чалавек у чым-небудзь сапраўды вылучыцца, ён адразу ж нажывае ворагаў. Каб быць папулярным, трэба быць пасрэднасцю. Для жанчын гэта не працуе, Гары, пакруціла галавой герцагіня. А жанчыны ж кіруюць светам. Запэўніваю вас, мы цярпець не можам пасрэднасцей. Мы, жанчыны, любім вушамі, а вы, мужчыны, любіце вачамі. Калі толькі вы ўвогуле калі-небудзь любіце. Мне здаецца, што мы ніколі не робім нічога іншага, прамовіў Дорыан. Ну, значыць, нікога не любіце па-сапраўднаму, адказала герцагіня. Як можна казаць такое? Выклікнуў лорд Генры. Каханне сілкуецца паўтарэннем. І толькі паўтарэнне ператварае банальную юрлівасць у мастацтва. Прадмет жарсці мяняецца, але сама жарсць заўсёды застаецца адзінай і непаўторнай. Жыццё дораць чалавеку ў лепшым выпадку толькі адно вялікае імгненне.
І сакрэт шчасця ў тым, каб гэтае вялікае імгненне перажываць як мага часцей. Нават калі яно вас цяжка раніць? Спытала герцагіня. Так, асабліва тады, калі яно вас раніць, адказаў лорд Генры. Герцагіня павярнулася да Дорыяна. Што вы на гэта скажаце, містер Грэй? Запыталася яна. Я заўсёды і ва ўсім пагаджаюся з Гары. Нават калі ён не мае рацыю? Гары заўсёды правы. І што ж, яго філасофія дапамагла вам знайсці шчасце? Я ніколі не шукаў шчасця, я шукаў асалод. І знаходзілі, містер Грэй? Часта, занадта часта. Герцагіня глыбока ўздыхнула. А я шукаю толькі міру і спакою. І калі не пайду зараз пераапранацца, я яго пазбаўлюся на сёння. Дазвольце мне выбраць для вас некалькі архідэй, усклікнуў Дорыян і накіраваўся ў іншы канец аранжарэі. Вы бессаромна з ім какетнічаеце, Глэдзіс, сказаў лорд Генры сваёй стрыечнай сястры. Сцеражыцеся, чары яго моцныя. Калі б гэта было не так, не з чым было б змагацца. Значыцца, гаворка ідзе пра годных супернікаў. Як кажуць, Элін ідзе на Эліна. Ці не так? Я на баку траянцаў. Яны змагаліся за жанчыну. І пацярпелі паразу. Бываюць рэчы, страшнейшыя за палон. Вы, вобразна кажучы, бяжыце стрымгалоў. Хуткасць прабуджае жыццё. Я гэта запішу сёння ў сваім дзённіку. Што іменна? Што дзіця, апекшыся, зноў цягнецца да вагню. Вагонь мяне не крануў, Гары, мае крылы цэлыя. Яны вам служаць для чаго заўгодна, толькі не для палёту. Вы і не спрабуеце адляцець ад небяспекі. Відаць, адвага перайшла ад мужчын да жанчын. Для нас гэта новае адчуванне. А вы ведаеце, што ў вас ёсць суперніца? Хто? Лэдзі Нарбара. Яна ў яго закахана без памяці. Вы мяне палохаеце. Захапленне старажытнасцю заўсёды фатальна для нас, рамантыкаў. Гэта жанчыны-рамантыкі? Ды вы ж узброены ўсімі навуковымі метадамі. Нас гэтаму навучылі мужчыны. Навучыць яны вас навучылі, а вось вывучыць вас да гэтага часу не здолелі. Ану, паспрабуйце ахарактарызаваць нас. Вы — сфінксы без загадак. Герцагіня адказала на гэта усмешкай. Аднак доўга ж містер Грэй выбірае для мяне архідэі, заўважыла яна. Хадземце дапаможам яму. Ён жа яшчэ не ведае, якога колеру сукенку я апрану. Вам давядзецца падабраць сукенку пад яго архідэі, Глэдзіс. Гэта было б заўчаснай капітуляцыяй. Рамантыка ў мастацтве пачынаецца адразу з кульмінацыі. Але я павінна забяспечыць сабе шлях да адступлення. Падобна парфянам. Парфяне выратаваліся, пайшоўшы ў пустэльню, а я гэтага не магу. Жанчынам не заўсёды даюць магчымасць выбіраць, заўважыў лорд Генры. Але не паспеў ён дагаварыць, як з далёкага канца аранжарэі пачуўся прыглушаны сквіл, а затым глухі стук, нібы ад падзення чагосьці цяжкага. Усе спалохаліся. Герцагіня ў жаху застыла на месцы. Лорд Генры, таксама спалоханы, пабег, рассоўваючы лісце пальмаў, туды, дзе на падлозе ляжаў у глыбокай непрытомнасці Дорыян Грэй.
Яго адразу ж перанеслі ў гасціную і паклалі на канапу. Ён хутка апрытомніў і са здзіўленнем абвёў вачыма пакоі. «Што здарылася?» – спытаў ён. «А, памятаю. Скажыце, Гары, я тут у бяспецы?» «Ну, вядома, дарагі мой, вы проста страцілі прытомнасць. Лепш не выходзьце да абеду, я вас замяню». «Не, я пайду з вамі», – сказаў Дорыян. «Я не хачу заставацца адзін». І ён адправіўся да сябе пераапранацца. За абедам ён выпраменьваў бестурботную весялосць, у якой было нешта ненатуральнае, і некалькі разоў пацепваўся ад жуды, згадваючы тое імгненне, калі ўбачыў за вакном аранжарэі бляды, як белая хустка, твар Джеймса Вэйна, які сачыў за ім.